Добрый день, дорогие сябры. Сегодня тут у Доме книги Светоч мы працягваем серию наших литературных сустрэч, организованных Министерством информации Республики Беларусь, Белкнигой и выдавецтвом «Мастацкая литература», присвеченных 90-годовому юбилею классика белорусской литературы Владимира Семеновича Краткевича. И сегодня мой соразмовца, вядомый белорусский письменник, державный дзеяч, дипломат Анатолий Иванович Гутевич. Дякую, это я. Это вы. Анатолий Иванович, ось калі озернуться назад, это так уже довольно далеко назад, вы у 1966 году скончили среднюю школу и поступили на филологічны факультет Белорусского державного университета. 60-е годы филфак, 2 года тому, у 64-м ствараецца літаратурнае аб'яднанне «Узлёт». Там вся асноўная творчая моладзь не здавалася, таму што філфак заўсёды у тыя часы быў выхаванцам такой літаратурнай моладзі. Хто для вас тады ў літаратуры быў кумірам для вашего пакалення? Каго вы чыталі? Каго вы абмяркоўвалі ў 60-е гады? Но справа в том, что тут варто сказать, может, 2 слова про наш курс, нават, калі не говорить про филфак. Наш был тогда, в 66-м году мы поступали, был великий, на белорусское отделение был великий, наибольший, может, набор. Это было около 130 человек. Упершыню столько набирали. Але и сами люди на филфаку, на моем курсе, были кто? Олесь Розанов, Женя Янишчиц, Геннадий Пашков, Лена Рудская, Татьяна Панченко, Татьяна Шамякина, Дашка Калачинскага, і можна пералічваць далей. Це сапраўды быў курс той творчы, дзе само па сабе жыло гэтае слово, была цяга да пісьменніцтва. Ну а я, як чалавек, які прыехаў з колішняга нядаўна хутара на Нясвішчыне, дзе нарадзіўся, пераехаўшы ў вёску, пасля хутары ж сялялі, і прыехаўшы сюды, я глядзеў вачыма здзіўленымі на ўсё, што адбываецца вакол. Бо калі мы чыталі ў школе класікаў, Панченку, там ці танкатворы, то тут у Мінску, нават будучы студэнтам, можна было іх убачыць. Яны выступалі на філфаку, нас запрашалі на іншыя сустрэчы, якія адбываліся ў Мінску. І ва ўсякім выпадку я глядзеў вачыма раскрытымі, расплюшчанымі, напэўна, на ўсю моц, бо гэта здзіўляла. Адна справа ў кнізе чытаць, другая справа бачыць жывымі гэтых класікаў. Так што вось я назваў некаторых, каго мы тады, як, што называецца, бачылі, шанавалі, ці здзіўляліся, але такіх сустрэч было вельмі многа. І ў гэтыя сустрэчы натуральна ўпісваліся выступленні і нашай Жені Янішчыц, і нашага Алеся Розанова, і Віктора Ярца, я забыўся назваць яго. Некалі пазней, дарэчы, это на нашым курсе адбылося. І я называў яго не аднойчы трэці беларускім. Калі нашы студэнты на чале з Розановым захацелі, каб выкладанне вялося па-беларуску, і напісалі адпаведны ліст, пасля чаго некаторыя за гэта пацярпелі і вымушаны былі сысці з нашага філфака, закончыць іншыя навучальныя установы. Но тым не менш, это ўсё адбывалася толькі на нашым курсе. А калі дадаць, што вось у інтэрнаце, дзе мы жылі побач з гэтай Светачу, дзе быў наш інтэрнат, дзе ў інтэрнаце жылі Сергей Законнікаў, Міхась Губернатараў, Эдуард Зубрыцкі, мы з ім жылі ў адным пакоі, дзе прыходзілі Казімір Камейша, Мікола Маляўка, дзе было дзесяткі пісьменнікаў сустрэч, дзе мы далёка за поўнач абмяркоўвалі, чаму Барадулін, напрыклад, выказаўся ў сваім вершы, глядзяць зялёнымі вачыма, як незанятыя таксі. У той час такія параўнанні, і гэтыя спрэчкі былі і па Караткевічу, па ягоных творах. Ну, тады ўжо, дарэчы, выйшлі Краткевіча і «Дзікае паляванне караля Стаха», «Чазенне» і «Колосы под серпом твоим». Вось іх абмяркоўвалі? Ну, былі напісаны, па-моему, полымі ўжо былі надрукаваныя. Так, і гэта правда была. І тады нават, каб прачытаць таго ж Караткевіча, гэта трэба было стаяць у чарзе за часопісамі. Сёння скажы, каму ніхто не паверыць, але это была правда. Часопіс «Маладой», дзе друкаваўся Краткевіч, записывали на чаргу, нават у Мінску, в бібліятэцы, каб узяць яго далей пачытаць. Это была правда. І мы нават гэтым карысталіся, бо у нас жа іх не было таксама. Так што у студэнцкім асяроддзі роля Караткевіча ў выхаванні гістарычнай праўды ці гістарычнай зацікаўленасці вельмі значная. Хаця сам па сабе ён быў
Мне падавалася, калі ўжо пачаліся нашы сустрэчы, калі я бачыў яго выступленні, ён надта спакойным, ціхім, калі хочаце, і нават нейкім адлучаным ад той мітусні, якая адбывалася ў нашым асяроддзі. Ну, это были уже 70-е годы, Это еще, ну, и 60-е, справа в том, что это же был той так званый период хрущевской адлеги, когда многие аспекты життя литературного только начинали уходить, хотя уже начиналась и отмена адлеги. Уже после адлеги мороз наступал, потому что не до конца ж Хрущев здолел все перадолеть у тым часе, когда это было непотребно. Так что у гэты час адбываліся і нашы знаёмствы з Караткевічам з другого, так скажем, боку. Я могу згадаць 68 год. Мы з філфака поехали на Цаліну, будаўнічы атрад. У 69-м мы таксама ездили, тогда уже я командиром отряда был, а тут я просто бойцом. Але мы собрали библиотечку литературы белорусской, якую повинны были передать там, казахским школьникам. І атрымалася так, што не ўсё было на рускай мове. І вось там былі тыя самыя каласы Караткевіча, якія былі па-беларуску. Ну, прыехалі мы ў школу, перадалі, назвалі, што ёсць такая кніга, і як не дзіўна, школьнікі захацелі пачуць яе і пачуць па-беларуску. Мы пачалі чытаць, ну, слухаюць уважліва, але ж, конечно, не разумеюць не ўсяго таго, не ўсё разумеюць тое, што напісана. Нам давялося, адзін чытаў, другі на хаду перакладаў на рускую мову, просто на хаду. І мы гэты твор практычна ўвесь прачыталі так са школьнікамі па-беларуску і па-руску. Но гэта сведчыла пра тое, што гэтая тэма блізкая не толькі нам, што творчасць Караткевіча тады ўжо было закладзена, запатрабавана і карыстаецца попытам далёка за межамі Беларусі. І гэта была правда. Бо пазней, калі вы ведаеце, чытачы, слухачы нашы, што творы Караткевіча выдаваліся за межамі Беларусі. Ну і, напэўна, такую дэталь варта сказаць, што некаторыя з іх упершыню выдаваліся за межамі Беларусі, перш чым у Беларусі. І ў Чэхіі на чэшскай мове, і ў Расіі на рускай мове. Таму што тыя абставіны, калі глядзелі праз акуляры павелічальным шклом, што піша аўтар, не давалі магчымасці выходзіць. І некаторыя творы Караткевіча ў тым ліку былі рассыпаны на боры, яны не выходзілі адразу. Так што Караткевічу нелёгка было ўваходзіць у літаратуру, глядзячы на тое, што здавалася тэма гістарычная, наш не надуманая, не прыдуманая, але тое, пад якім углом, пад якім поглядам, пад якім позіркам Караткевіч звяртаўся да ўсяго гэта. Мне здаецца, гэта чамусьці замінала некаму. Але ж ён найперш, з майго пункту погляду, хацеў паказаць, што Беларусь, беларусы, гэта ж не тыя, якія ў лапцях хадзілі і з лапця ў ваду, прабачце, сёрбалі. Гэта была нацыя еўрапейская, інтэлігентная. І, ну, Караткевіч гэта не называў, я могу это сказаць, што і ні Скарына не хадзіў у Еўропу ў лапцях, і Купала не хадзіў у Піцер у лапцях. Все-таки это же была нация, якая ходила у ботах хромовых. Это значит, нация со шляхетным початком. Вот это показывал Караткевич. Это никому не подобалось. Всем хотелось бачить, что усе танцуют на сцене только, как первые наши, нават хорошки, по-моему, большесть танцев было, усе у лапцах только танцевали. Так вот, как эту лапотную Беларусь показать и реальный стан, Караткевич шмат приклал намаганняў для того, как на базе гістарычных фактаў, на основе гістарычных з'яў показать тое, што было рэальна. Бо за гэта яго не любілі тыя, каму трэба было не любіць. І за гэта яго там далучалі, дапісвалі яму всякія шкоды, нягоды, дзе ён вымушаны быў апраўдвацца часта. Уже пазней намнога, калі я працаваў у ЦК КПБ в аддзеле культуры, у сектары мастацкай літаратуры, быў адзін факт, з гэтай, можа быць, нагоды звязаны, калі адпаведныя органы знайшлі у адпаведным сейфе, нідзе не дадзены быў ход гэтаму лісту, ліст Караткевіча, ну не ліст нават, а можа быць запіска, ці як яе назваць, дзе Караткевіча змусілі выказвацца пра некаторых нашых навукоўцаў, якім прыпісвалі нацыяналістычныя ідэі. Трэба прызнацца, я калі чытаў гэты ліст упершыню, я здзівіўся той настойлівасці, калі хочаце, той шчырасці Караткевіча
калі ён пісаў пра гэтых людзей шчыра, адкрыта, як пра навукоўцаў, як пра людзей, якія рабілі карысць для нашай зямлі і для беларусаў. І нідзе слова няма заганнага, што яны нешта кепска рабілі. Вось гэты ліст на многіх старонках, там старонкі 4 ці 6 рукапіснага, уборыстага Караткевіча ў почерку, пэўны час захоўваліся ў сейфе ў адпаведнай структуры, а калі больш вольны час стаў, адзін з тых, хто меў доступ да гэтага, спытаў, што рабіць з гэтым лістом, ці мы яго знішчаем, ці... І я папрасіў, каб перадалі яго ў Саюз пісьменнікаў. Калі быў кіраўніком Саюза Васіль Суёнак, мы туды перадалі гэты ліст, ён быў пазней надрукаваны у часопісе «Нёман», дзе ўсё гэта спраўджана, а не проста прыдумка. Так што вось гэтыя часам напады на Караткевіча мелі і вось такое, так скажем, праўдзівае выказванне ці праўдзівыя высновы, якія зусім адмаўлялі тое, што яму прыпісвалася. Так і з турамі было. Тое, што некалі рассыпалася, ці тое, што выдавалася перш за мяжой, стала пасля тымі знаходкамі ці тымі перлінкамі, якія даказалі, беларус ёсць беларусам у еўрапейскім кантэксце. І гэта была праўда, якую засведчыў Караткевіч. Ён быў першым. Ну, часта яму прыпісвалі, што ён пісаў гісторыю рэальную некаторых нашых мясцін. У прыватнасці «Чорны замак Альшанскі» пішуць, ці пісалі дакладней і казалі, гэта твор, прысвечаны нашаму Альшанскаму замку. Пазней намнога у былой школе, цяпер, по-мойму, гімназіі, у Альшанах захоўваецца ягоны ліст, які ён адрасаваў школьнікам, дзе ён апісвае ўсю гісторыю стварэння гэтага твора. І гэта ён там піша сам, што гэта твор толькі па назве звязаны з Альшанскім замкам. Усё астатняе – это яго літаратурная праца. Так што, як бачым, ён прызнаваўся ў тым, што гэта не было заўсёды тым канкрэтным гістарычным матэрыялам, які яму прыпісвалі. Хаця, я помню яшчэ, это, па-мойму, у ЦК было, калі я працаваў таксама, тады ўзнікла патрэба напісаць кнігу пра Беларусь. Прасілі Караткевіча, і ў выніку там цяжкіх складаных перамоў, хаця ён ішоў на кантакты, і ён меў добрыя стасункі з Сергеем Законнікам, які ўзначальваў сектар мастацкай літаратуры і аддзела культуры. Ён меў добрыя стасункі з сакратаром ЦК Александром Кузьміным, які вёў ідэалогію, я маю на ўвазе Караткевіча. І вось тады ён згадзіўся напісаць свой знакаміты твор, які сёння, можа, стаў апазнавальнай візіткай нашай беларускай, «Зямля пад белымі крыламі». Вось гэты твор тады ствараўся, і тады ён упершыню, можа быць, на гістарычным матэрыяле, уже тут скрупулёзна, так скажам, выпісваў тыя факты, падзеі, якія датычылі беларускай гісторыі. Іначай бы гэта не было тым, што клалася на гістарычную тэматыку. Ну і мне здаецца, што яшчэ адзін з твораў, можа, не такі аб'ёмны, але да сённяшняга дня ён актуальны, можа, трошкі забыты, але тым не менш ён не пасаромеўся напісаць, і ніхто не пасаромеўся надрукаваць, я маю на ўвазе верш «На Беларусі Бог жыве». Сапраўды унікальны твор, сапраўды тое, што выказаў там Караткевіч, вось гэта і ёсць тое беларускае атачэнне, якое варта таго, каб яго помніць. Але для мяне помніцца цікавая дэталь якая. Кожны год перад днём беларускага пісьменства адбываецца наша навукова-асветніцкая экспедыцыя «Дарога да святыні», у якой удзельнічаюць пісьменнікі, літаратары, крытыкі, мастакі і дзеячы царкоўныя. Дык вось, гадоў 5 назад, калі быў юбілей Караткевіча, калі мы ездзілі восенню па нашых свецкіх аўдыторыях, па царкоўных аўдыторыях, адзін з кіраўнікоў нашых ад царквы, Сергій Гардун, усюды, на ўсіх сустрэчах чытаў гэты верш. Можете сабе уявіць, якія гэта былі ацэнкі, воплескі, сустрэчы, дзе людзі, можа быць, з расплюшчанымі вачыма, можа, упершыню чулі падобнае, што можна так выказацца пра беларусаў. Так што, мне здаецца, што Караткевіча кожны твор пранізаны вось гэтым імкненнем паказаць беларуса беларусам. Не прынізіць ні ў якім выпадку, але не ўзвысіць, не зрабіць яго нейкім іншаземцам, які тут не ўпісваўся у сваю натуральную гісторыю. Усё гэта было праўдзіва, гэта так і адбывалася.
І нават многія дэталі я калі пісаў свае кнігі «7 цудаў Беларусі», 6 кніжак, якія выйшлі в этой серыі, шукаў розны матэрыял, і архіўны, і гістарычны. І вось калі я пісаў пра мір, як цыганскую сталіцу Вялікае княства Літоўскае, быў такі эпізод, калі мір сапраўды лічыўся цыганскай сталіцай на ўсё Вялікае княства Літоўскае, і там жа нават жыў кароль цыганскі, то мне не хапала матэрыялу, і, канешне ж, я звярнуўся да Караткевіча, які здолеў паказаць і гэтую старонку нашай гісторыі, і тое, што ён апісваў, узбадзёрыла, натхніла мяне трошкі, я здолеў зрабіць тое, што патрабавалася мне. Так што сапраўды вось гэта гістарычная насычанасць твору, яна была, напэўна, не пераўзыдзенай нікім іншым. Гнездама Караткевіча называюць, можа быць, адзіным гістарычным пісьменнікам, першым гістарычным пісьменнікам, першым нават гісторыкам, які заклаў гэтую традыцыю пісаць гістарычна. Можа, то так і ёсць. Сапраўды пасля з'явіліся і Кастусь Тарасаў, і Ольга Іпатава, і многія іншыя гістарычныя пісьменнікі, якія унеслі свой унёсак, зрабілі дадатак да Караткевіча, але это ўжо быў дадатак. Бо першае, што было створана ім, яму належыць. Вы сказали, згадываючи «Зерно под белыми крылами», что ЦК попросили, там, ці пропонували написать этот твор. Як это адбывалася ўвогуле ў той час? Запросили Караткевіча ЦК, патэлефанавалі яму. Было і тое, і тое. Справа тым, што ён, я кажу, быў у добрых адносінах і чалавечых, і, можна сказаць, напэўна, сяброўскіх, з Сергеем Законнікавым. Ну, бо ён тады узначаліў сектор мастацкай літаратуры, я быў яго інструктарам. Сустрэчы з літаратамі, з пісьменнікамі адбываліся розныя. І ў ЦК, і ў скверы Янкі Купалы, каля фонтанчыка, дзе стаіць хлопчык. І проста праходкі па вуліцы. Караткевіч жыў насупраць ЦК. Якраз тут не было пытанняў. І ён ахвотна прыходзіў у ЦК, не толькі да Сергея Законнікава, і да таго ж Кузьміна. Так што гаворкі, сустрэчы адбываліся розныя. І ён, мне здаецца так, ну, бо я менш ім гаварыў, тут трэба аддаць належнае і Сергею Законнікаву, і Кузьміну сакратару, што яны мелі з ім больш стасункі. Ён ахвотна ішоў на гэтыя кантакты, не ведаючы ўсё дакладна, што там гаварылася, ён выконваў, браў на душы, што называецца. Але калі гэта супадалі інтарэсы і яго, і тыя прапановы, якія выказваліся, ён ахвотна гэта рабіў. Вы згадалі той факт, што калі у часопісе «Маладосць» друкаваліся творы Караткевіча, то за гэтым часопісам стала чарга. Так? Вы у той час, ну, калі говорить про 70-е гады, працавалі ЦК Камсамола. Часопіс «Маладосць» тады быў такім, ну, умовно кажучи, ліберальным часопісам, тому що там постійно друкаваўся Караткевіч, там постійно друкаваўся Быков, это быў іх любімы часопіс. Адносіны Камсамола і часопіса «Маладосць», які быў органам ЦК Камсамола, ну, былі фармальныя ці былі нейкія сустрэчы? Не, былі чалавечы, зноў жа залежала ад рэдактараў. Калі там быў Бураўкін рэдактар, якія маглі быць кепскія адносіны, калі зусім іншыя стасункі. Да і супрацоўнікі ўсе, якія там былі, таксама мелі з Камсамолам повязь. Тым больш, што тады ЦК Камсамола таксама не быў такой кансерватыўнай структурай, якой можа быў да гэта, або такой, якой сёння прыпісваюць яму. Справа ў тым, што я памятаю, нават калі я працаваў ЦК Камсамола, пасля гэта ў газеце «Чырвоная змена», якая была органам ЦК Камсамола, у самім будынку ЦК Камсамола, дзе сёння ЦК БРСМ, это Карла Маркса 40, была вялікая актавая зала. І ў гэтай зале адбываліся многія сустрэчы, у тым ліку літаратурныя, у тым ліку прэм'еры кіно. І мне памятаецца, калі на іх прысутнічаў сам Караткевіч, дзе альбо яго прэзентацыі твораў, альбо кінатвораў. Акрамя таго, ён жа пісаў свае сцэнарыі, ён пісаў п'есы, у яго ўклад ва ўсе, так скажам, літаратуры на жанры вельмі вялікі. Дык вось, там адбываліся многія прэм'еры кіно, дзе ўдзельнічаў і сам Караткевіч, і стваральнікі фільмаў. Памятаецца адна такая сустрэча, можа трошкі дзіўнаватая, не буду называць фільм, каб не ствараць яму негатыўны, можа быць, трошкі момант. Ішло друкаванне, перш чым паказаць фільм, ішло друкаванне стварэння фільма, усе абставіны, як ствараўся, пра што. І чамусьці загучала шмат не зусім карэктных слоў, ці не зусім хвалебных слоў. Некаторыя выказвалі крытыку. Караткевіч сядзеў спачатку прэзідыуме, там, дзе ўсе сядзелі, а тады пачаў хадзіць па сцэне, але за прэзідыум, за спінамі. Відаць было, што нешта яго ўзрушыла.
калі яму далі слова, ну, я не помню дакладна слова, але сэнс яго выступу быў такі. Ну, тут ужо выказалі крытычныя заўвагі пра тое, што фільм не атрымаўся, што гэта не ўсё тое, што ў маім творы. Я з імі згодзен, і гэта дастаткова. Так што ён мог выказацца так рэзка. Я чуў падобнага кшталту выступленні яго ў саюзе пісьменнікаў, калі адбываліся друкаванні ці ягоных твораў, ці нейкія іншыя. Ён не баяўся выказваць сваю думку, калі яна адпавядала таму перакананню, якое ён меў. Гэта, дарэчы, пацвярджалі пасля многія, і Адамальці, з якім мы мелі кантакты на гэты конт, і Вячеслав Рагойша, калі я быў у ягоным доме, дзе Караткевіч быў сватам Рагойшы у Ракаве, дзе адбываўся шлюб яго, дзе было вяселле, і дзе Рагойша паказваў гэты пакой, дзе начаваў Караткевіч, дзе ўсё адбывалася. Яны згадвалі многія падобныя кшталту выпадкі, але казалі пра тое, што ён не хібіў у тым галоўным, што было ягонай мэтай – паказаць беларусаў беларусамі такімі, якімі яны былі. Нягледзячы на тое, што Караткевіча называюць такім романтыкам і ў літаратуры, і ў жыцці, все-таки у яго быў, як гавораць ты, хто його добра ведаў, і не проста характар, і ў дачыненні да сваіх твораў вы гаворыце, што ён адстойваў, але ён часам адстойваў нават кожную костку, якую ён лічыў, што она павінна тут стаяць. Ён вельмі негативно относился, когда его скорочали, когда его правили. Я памятаю, в свой час мне рассказывал Владимир Домашевич, який в той час меў контакты у час, калі друкаваўся Караткевіч часопісе «Маладосць». Я говорю, што з Караткевічам было вельмі цяжка працаваць, яму як рэдактор. Ну, тут я могу погодиться і з одним, і з другим. Справа в тим, що, напевно, ще ми, може, не звертаємо увагу на одну деталь, яка для мене, як чоловіка трошки творчого, має, на мой погляд, велике значення у відносинах до того, що ти робиш. Бо коли ти пам'ятаєш, коли многі пам'ятають, згадували сам сенс, стан і відносини Короткевича до писання. Коли він вдома, будучи один на один з письмовим столом, ці з осадкою, як тоді казали, коли він апранав білу кашулю, коли апранав святочний убор і садився таким чином писати твор, то, конечно же, ён не мог дазволіць, каб у гэты твор нешта ўносілі тое, чаго не імпанавала яму, што не было выказана ім, і што нехта хацеў нешта навязаць таму чалавеку, які прапусціў усё гэта праз жыццё. Зноў жа, калі заўважаць сённяшні аналіз творчасці, то часта было так, што ён свой план таго ці іншага твора ствараў так, што атрымліваўся сапраўды першы твор, і тады з гэтага плана ён яго ствараў. То есть его было все скрупулезно продумано, и обставины и зместы, конечно же, не мог дозволить, как у гэты змест нехто уносил то, что ему хочется. Пиши новый твор. Это твоя будет. Это твоя проблема. А то, что ён стварыў, это было ягоным. Я в этом пераканаўся яшчэ і тады, калі, ну так мне по жыцці пашэнціла, сталася, что я трошки меў дачынення да выказывание своих, так скажем, адносін да створанага Короткевичем. Я маю на увазі ягоную книгу «Дикое полювання короля Стаха», якая вышла на 3 мовах – русской, белорусской и украинской у выдавецтве, ці у выдавецкім доме, ці у Беларускім фонде культуры на 3 мовах, где я написал прадмову да іх. Пасля была задумка выдавецкага дома «Звезда», ці літаратуры і мастацтва яшчэ да таго Алеся Карлюкевіча выдаць збор твораў па-руску. І першы том, які выходзіў па-руску, я пісаў да яго таксама прадмову, даволі вялікую, аб'ёмную. Ну і, канешне ж, у кнізе, якую выдавала мастацкая літаратура «Жыццё знакамітых людзей», «Быў, ёсць, буду», таксама ёсць маё слова. Так што я стараўся ўсё прачытаць, бачыць і тое, што пісаў сам Короткевич, створанае ім, і тое, што пісалі пра яго. Вось бачу гэтыя нестыкоўкі, калі яму нешта было не даспадобы, альбо калі нехта нешта хацеў прывязаць да яго, чаго не было ў Короткевича. Так што сапраўды ён да гэта ставіўся, можа быць, адмоўна, калі хочаце тое слова, але ён ставіўся з павагай да зробленага ім. І гэта, напэўна,
тая адметная рыса кожнага творца, якая павінна быць. Бо калі творца піша так, як яму спачатку хочацца, а пасля робіць тое, што хочацца, ну, назовем это словом цэнзары, няхай это будзе некарэктна, але тым не менш, калі робіць тое, што хочацца цэнзарам, то навошта пісаць тады свой твор? Это будзе незразумела, і пазіцыя, і выказана, і ўсё. Так што, калі у літаратара, ну, не толькі у літаратара, напэўна, у кожнага, і кіношніка, і кампазітара, і ўсіх іншых, хто стварае у культуры і літаратуры свае творы, ёсць свая пазіцыя, яе ніхто не можа змяніць. Нават калі твор застаецца ў стале, ці рассыпаны, як было ў Караткевіча, ён застаецца аўтарскім творам. Ну, можа быць, у беларускай літаратуры, і не толькі літаратуры, можа, у культуры наогул, менш былі цэнзарскія гэтыя высілкі, хаця іх хапала таксама, бо калі той пачаўся час перабудовы, ніхто асабліва са сталоў ненадрукаванага не выцягнуў. Усё, што пісалася, ўсё і друкавалася. Ну, правда, цэнзары мяшалі, заміналі. І зараз тое, што зрабіў Глеб Лабадзенка, выдаўшы некаторыя кніжкі з тымі цэнзарскімі правакамі, якія былі рэальна, бачна, што сапраўды ўмяшанне было. Але, напэўна, яно было не настолькі катэгарычным, каб твор змяняў сваю афарбоўку цалкам, бо калі аўтар згаджаўся з гэтым, значыць, ён нешта бачыў срубе. Можа быць і такім чынам твор. Хаця гэта, канешне ж, супярэчыла ягонай задуме творчай, перш за ўсё. У 1980 годзе Караткевічу 50. Праходзіць яго творчая вечарына. Яму ўручаюць ордэн Дружбы народаў. Праз 3 гады у 83-м за кніжку «Нельга забыць» ён атрымлівае літаратурную прэмію Івана Мележа. Правда, кніжка была напісана на пачатку 60-х, калі не памыляюся, роман. І у 84-м годзе ён пасмяротна ўжо атрымлівае дзяржаўную прэмію Рэспублікі Беларусь, калі не памыляюся, гэта за фільм «Чорны замак Ільшанскі». Я пра гэта хацеў сказаць таксама, бо тады гэта адбывалася ў той час, калі я працаваў у ЦК. І сапраўды, гэта можа быў адзіны і на сённяшні дзень адзіны выпадак, калі ён атрымаў дзяржаўную прэмію пасмяротна. Спрачаліся доўга тады і з саюзам пісьменнікаў, і з усімі абставінамі, з улікам усяго, але тым не менш, мне здаецца, прызналі справядліва. Ну, хто заслугоўваў больш ацэнкі, калі не Караткевіч? Это быў роман «Чорны замак Ільшанскі». Ён атрымаў за яго. І, напэўна, гэты прыклад паказвае, што калі створаны рэальны твор, калі створана тое, што варта ацэньваць, то і ацэнка адпаведная будзе. Так, я памятаю яго юбілей, я памятаю ўручэнне ордэна Дружбы народаў быў на гэтым вечары, памятаю ягоны выступ, які быў не надта аб'ёмным, але эмацыйным, як заўсёды, і справядлівым. Так, ён бачыў, напэўна, вось гэтую ацэнку зверху, бо ацэньвалі ж тады партыйныя органы, да якіх стаўленне ў творчай інтэлігенцыі было неадназначнае. Але тым не менш, калі гэтае стаўленне яго задавальняла, ну ён, напэўна, не надта супраціўляўся, калі гэта было аб'ектыўна. Тое, што не клалася яму на душу, ён не прымаў гэтага. Я прыклад казаў, калі ён па загаду зверху павінен быў ацаніць так званых нацыяналістаў і як ён іх ацаніў. Так што мне падаецца, што сваёй прынцыповасцю ён не паступаўся. Дарэчы, я яшчэ магу сказаць згадку, но это трошки ўжо з іншай сферы. Тое, што калі я казаў, калі даводзілася бачыцца, ці сустракацца, ці прысутнічаць, мне пашчасціла пабываць у Караткевічавым доме, так скажем, у Рагачове. На нашым курсе вучыўся Коля Кірэйшын, далёкі родзіч Караткевіча. Вось мы аднойчы з ім паехалі туды, на Рагачоўшчыну, да бацькоў Колі Кірэйшына. І, канешне ж, наведалі гэтую хату, пабачылі, дзе і як пісаў і каласы. Там не аднойчы быў Караткевіч. Это быў, напэўна, яго той творчы асяродак, які спрыяў гэтаму. Бо яго натура была няўёмная, ён любіў падарожжы па ўсім свеце, што называецца. Роўна, які падарожнічаў па Расіі, колькі ён пабачыў, роўна, які падарожнічаў па іншых краінах свету. А пасля ён удзельнічаў у напісанні
нашай, ну, можна сказаць, кнігі «Першая памяць», якая называлася «Збор помнікаў гісторыі і культуры Беларусі», які выйшаў пра кожную вобласць. Так вось ён ездзіў па многіх раёнах, дзе вывучаў гэты стан гістарычных помнікаў, стан помнікаў культуры і пісаў пра іх. Так што яму гэта было цікава, што, напэўна, спрыяла і выданню літаратурных твораў. Так што яго і гэтая цікавасць была. І калі сёння сказаць, што зацікаўленне было якое? Літаратура, п'есы, сцэнарыі, творы вось такога характару даследчыя, але ж яшчэ і шмат перакладаў, які ён рабіў на беларускую мову твораў замежных і не толькі рускіх. І на ўсё хапала часу. І ўсё рабіў грунтоўна і асэнсавана, так, каб было цікава і яму, і тым, хто будзе гэта чытаць, або хто будзе далучацца да гэтага. Але, Анатолий Иванович, говорячи про 80-е годы, про юбилей Краткевича, про ту ж літературную прэмію імя Мелечыца, дзяржаўную прэмію, я вот што яшчэ хацеў у вас спытаць, калі у свядомасці, грамадскай свядомасці Краткевич стаў жывым класікам, вось это было ўжо 80-е годы, ці все-таки раней усе разумелі, што гэта сапраўды літаратура, якая надоўга застанецца ў гісторыі Беларусі? Тут з другой твоей высновой я згоден, а калі мне падаецца, можа я памыляюся, калі мы говорим адразу слова «класік», уяўляецца пажылы, доўга жыццёвы чалавек са складзенымі рукамі, як помнік якому-нибудь, той, што ў Мінску у нас стаіць, Коласу на плошчы Коласа ці дзе. А уявіце помнік Богдановичу каля оперы на тэатры, 25-гадовы юнак, класік беларускай літаратуры, як мы сёння называем. Мне падаецца, што ніхто з іх тады ні пра якіх класікаў не думаў. Яны толькі рабілі тую справу, якую лічылі патрэбнай, карыснай і неабходнай для выхавання, калі хочаш, беларуса. Бо яго трэба было выхаваць, вот тое, што я казаў, прывучыць, што ён не ў лапцях жыве, а ён жыве ў натуральным чалавечым стане, як і ўсе людзі ў ягонай еўрапейскай калысцы. Дык вось гэтыя адносіны, напэўна, не сведчылі пра класіка. Яны сведчылі пра тую рэальную зацікаўленасць, каб паказаць як мага больш пераканаўча тое, што было ў жыцці. І тое, што Караткевіч упершыню многія факты ўводзіў, якія пасля, дарэчы, от я згадваў кіно, дарэчы, у кіно не заўсёды сапраўды згаджаўся з тым, як паказвалася, але кіно гэта зусім іншы жанр літаратуры, калі хочаш, які патрабуе сваіх адносін. Я маю на ўвазе не те сцэнарыі, які ён пісаў, а па літаратурных творах, якія былі. Поэтому вот это слово «класік» можна дапасаваць да многіх, але самі яны сябе гэтак не лічылі. Это не было іхнім памкненнем, іхнім жаданнем, іхняй мэтай. Яны стваралі свае творы так, каб яны былі запатрабаваны чытачом. І тое, што мы казалі, калі стаялі ў чарзе ў нас, і тое, што выдаваліся за мяжой і былі запатрабаваны, і тое, што там чыталася гісторыя Беларусі, напісаная Караткевічам, в Беларусі той ці беларускіх людзей, тых, якія былі ўпісаны ў кантэкст еўрапейскай гісторыі. І тое, што можа Караткевіч, калі не ўпершыню, то адзін з нямногіх пра паўстанне 863 года, чаму я кажу не першы, бо мне падаецца, што Ліза Ажэшка таксама заклала добры фундамент, яе раман «Над Нёманом», дзе пра паўстанцаў, і, канешне ж, яе цикл навел «Глория Виктис», «Слава пераможаным». Так вось, можа, і Караткевіч захапіўся гэтым тэрмінам. Ён паказваў не толькі пераможцаў, не толькі тых, хто ў гісторыі дабіваўся верху, хто быў наверсе, але ён паказваў тых, хто гінуў, хто не дабіваўся свайго, хто клаў сваё жыццё за тое, каб было лепш. І гэта былі тыя пераможаныя, якім аддаваў славу Караткевіч. Это таксама сапраўды так. І ягоныя гістарычныя асобы, і ягоныя не надта гістарычныя. Дарэчы, не многія, але некаторыя, напэўна, яго асобы звязаныя і з асабістай. Яго дзед Рынкевіч па маці. Это адзін з прататыпаў Грыневіча. Так што ён умеў звязаць тую рэальную чалавечую гісторыю з тым трошкі надуманым, міфалагізаваным, што рабіў у творчасці. І я перакананы, гэта маё меркаванне, маё перакананне, што калі б мы у сваёй творчасці як літаратары рабілі тое, што рабіў Караткевіч,
альбо тыя, хто стварае падручнікі для школ, рабілі тое ж, каб да той сухой інфармацыі, дзе колькі было каго, дзе войны, дзе хто загінуў, дзе што, каб дадавалі вось гэту міфалагізаваную гісторыю. Яе хапае вакол кожнага аб'екта, вакол кожнай падзеі. Каб туды, нават у падручнікі гэта дадавалася, наколькі б школьнікі з большай ахвотай гэта чыталі. Вот тое, што ствараў Караткевіч міфалагізацыю, вось яна і жыве пра той жа Чорны замак Альшанскі. Ну хто можа сказаць, што гэта не так, калі ўсе вераць, што так было? У сваёй творчасці вы неаднойчы звярталіся да гістарычнай тэмы. І творы гэтыя карыстаюцца вялікай папулярнасцю сярод чытачоў, гавару, гэта іх чытач і падавец. Анатолій Іванович, ось на вашу думку, малады сённяшні чытач, які любіць гістарычныя творы, гістарычныя раманы, ён адрозніваецца ад таго маладога чытача, якім вы былі ў свой час? Складанае пытанне. Мне здаецца, адрозніваецца. І гэта адрозненне палягае, перш за ўсё, не столькі, можа быць, у цікавасці і цікаўнасці да пэўнай тэматыкі, да пэўнай тэмы, колькі у форме яе засваення. Мы чыталі па учаргаваных часопісах маладосці. Мы чыталі рэальныя кнігі, якія сапраўды былі зачытаныя. Ёсць у мяне многія, якія і мной, і недзе ўжо спісаныя ў бібліятэках, я іх меў магчымасць узяць сабе дадому, якія зачытаныя рэальным чынам. І гэта сведчыць пра тое, што яны былі запатрабаваныя. Але ж, напэўна, сённяшні чытач не жыве з кнігамі. Ён жыве з інтэрнэтам. Ён прывык да іншага. І, канешне ж, я катэгарычна не магу прыняць нават і блізка таго, калі кажуць, што я азнаёміўся, ці я чытаў Толстога «Вайну і мір» у 30 старонках. Ну, выбачайце мяне. Падобнае ганьбаванне лепш няхай не адбываецца ніяк, чым чытаць Толстога ў 30 старонках. Дык вось, калі б, не дай Бог, Караткевіча ці Быкова чыталі аналагічна ягоны твор паўнавартасны ў 3-4 старонках, не патрэбна. Гэта не быў бы твор, гэта не было б разумення ні Быкова, ні Караткевіча, ні каго іншага. Чытаць трэба тое, што напісаў аўтар. Тады гэта будзе разуменне. Няхай, можа, некаму падаецца даўгавата, няхай падаецца, што можна было больш сцісла. Ну, сённяшні час такі. А хто ведае, кім будзе заўтра? Потому калі мы будзем тое, што рабілі нашы класікі, цяпер можна гэта слова прымяніць, будзем яго прыстасоўваць да часу сённяшняга, заўтрашняга, нічога не атрымаецца карыснага. Нельга пераўвасабляць зробленае іншымі на свой капыл. Пішыце на здароўе па-новаму. Стварайце у адной старонцы, у адным абзацы тое, што вы хочаце стварыць на здароўе. Хай чытаюць і гэта. Але тое, што было напісанае, нельга сёння пераўтвараць у нейкі, ну, я не хацеў бы даваць ніякіх ацэнак, але тым не менш не ў тое, што вартае увагі. Творы Караткевіча па сённяшні дзень карыстаюцца вялікай папулярнасцю. Але зразумела, ёсць і шмат людзей, якія не чыталі Караткевіча, якія, магчыма, ўвогуле не чулі гэтае імя. Вось, звяртаючыся да гэтай катэгорыі людзей, вось як бы вы, што вы ім сказалі, чаму Караткевіча варта чытаць сёння? І не ў электронным варыянце, і не за 30 хвілін ці за 30 секунд, а вось узяць адну з гэтых кніжак і пачытаць. Тое, што я казаў раней, калі вы хочаце ведаць, хто такія беларусы, калі вы хочаце упэўніцца і засведчыць, што яны такія ж еўрапейцы, такая ж еўрапейская нацыя ў супольнасці народаў, як і ўсе астатнія еўрапейскія народы, чытайце Караткевіча. Таму гэта вельмі доказна і вельмі ёмка, вельмі хораша паказана, без настойлівасці, без напругі, але так, як было ў рэальнасці. Паказвае гэта ў мастацкім вобразе, не засноўваючыся выключна на гістарычных падзеях. Так, ён бярэ за аснову факт, але вакол яго тады стварае тое поле, якое прыцягвае нас як чытача, але змушае і яшчэ больш захапіцца гэтай тэмай, палезці ў літаратуру, палезці ў летапісы, паглядзець, што сапраўды адбывалася. Вось у гэтым, напэўна, тая зацікаўленасць, калі на аснове літаратурнага твора ты пачынаеш бачыць рэальную гісторыю. У вас ёсць свой самы-самы любімы твор Караткевіча?
Это пытание с подначкой. Многие творы, конечно же. Конечно ж, и «Колосы под серпом твоим», конечно ж, и «Чорный замок Ольшанский». Поэтому я с подякой до Караткевича за то, что он допомог мне стать и трошки историчным, может быть, захопиться темой, ну и за то, что он дал мне разумение, это так, мы сапраўды те белорусы, и те нароўні з усімі. И я показал, что пересекаючись многими литературными читаниями, многими іншими аспектами творчости Караткевича, этот час открываю все новое и новое. Я, до речі, не перший раз питаюся у тих, хто приходить на этой літературної зустрічі про любимый твор Короткевича, и все отказываются по-разному. У кожного есть свой любимый твор. Поэтому я думаю, что это сапраўды важно мець такого письменника, у якого розны читач, и у гэтага читача розныя любимые творы нашего славутого земляка, славутого прозаика, поэта, сценариста, документалиста. Поэтому наши шановные глядачи, слухачи, вы можете взять в руки любую книжку Короткевича. Мне чомусь здається, что, взявши ее в руки, вы обов'язково и прочитаете. Але першим возьмите «Колосы». А першим «Колосы», ну тут уже, як хто, напевно, захоче, хотя ось на телефоні червається «Колоси під серпом твоїм». Може бути і так. Но я переконаний, що коли ви будете его читать, и он для вас до гэтага був незнайомый, то після гэтага стане не тільки знайомым, але і любимым белорусским письменником. Но я хотел еще одну отметность показать, может быть, то, что я казал, и наши стосунки. На счастье, мне удалось иметь автограф Владимира Короткевича, правда, всего один, на его книжце, его упористым почерком, не надто объемным по тексте, что называется, але тем не меньше, вот «Чорный замок Ольшанский», и вот ягоные словы, написанные им самим черным почерком, и он любил чомусь этот почерк. То, что я бачил, написано им, как правило, так, тут просто написано: «Поважаному Анатолию Бутевичу на добрый вспомин. Владимир Короткевич, 3 красовика 84 года». Як давно, але «Чорный замок Ольшанский» остается таким. И то, что после этого выдавались, и «Чорный замок Ольшанский», вот это выдание было у другим оформлении, мастацким больше якостным. И то, что та ж мастацкая литература и Белорусский фонд культуры выдавали многие выдания упалевшим, как она называлась, это оформление, это свидчит, что сапраўды до этих творов ставились не только як з литературной каштовностью, але еще и до творов, которые давали споживу мастакам. Какие мастацкие оформления? Кольки мастаков долучилось до сапраўды уникальных прац по этой тематике. Это значит, что Короткевичем захопились и іншие творцы. Не суперничали, а супрацовничали. Ну что ж, а я говорю поважаному Анатолію Івановичу Бутевичу великий дякую, а нашим глядачам, слухачам до нових зустріч. Владимир Короткевич пришел до нас под шепт свой легенды, обудил звонами Витебска, познакомил с матью Урагану, Костусем Калиновским и цыганским королем. Хитровато запытал, ці ведаем мы, чему Христос приземлился у Городней. Рассказал, як у снягах драмае вясна, пагушка у колысцы 4 чараўніц, а пасля павадзіў по чорным замку Ольшанскім, навучыў, абмінаючы ладдзю роспачы, уцякаць ад дзікага палявання караля Стаха, нагадаў, што нельга забыць ні матчыну душу, ні маю Іліяду, ні вячэрнія ветразі, захапляльна распавёў пра зямлю пад белымі крыламі і цвёрда заявіў: быў, ёсць, буду. Хай так і будзе.